Вы слухаете Трансусветное радио. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Мы і Біблія». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы – галоўная ці другарадная. Не так даўно ўвесь хрысціянскі свет святкаваў Вялікдзень. Мы не маглі абысці ўвагай уезд Ісуса Хрыста ў Іерусалім. Усе думалі, што едзе цар, які стане кіраваць вялікім горадам. Людзі былі засяроджаныя на другарадным і выпускалі галоўнае. Што? Ісус уладар усяго, але Ён жадае кіраваць сэрцам. У Евангеліі ад Яна мы чытаем, як людзі узялі пальмавыя галінкі і выйшлі на спатканне Яму і крычалі: «Гасана, дабраславёны той, які прыходзіць у імя Господа, валадар Ізраіля». Людзі крычалі «Гасана». Гэта значыць «выратуй нас». Які укладвалі сэнс? Выратаваць ад улады рымлянаў. Ісус ехаў у горад цара і храма выратаваць людзей ад грахоў, суда і вечнай пагібелі. Другараднае замяніла галоўнае. Чалавечыя «выратуй» і «выратавальнік» адрозніваліся ад Божага. Сябры, я даўно зразумеў для сябе, што самае важнае, самае цяжкае. Але нягледзячы на гэта, мы змушаны рабіць выбар паміж галоўным і другарадным. Навесці парадак у доме прасцей, чым у сэрцы. Клапаціцца пра агарод лягчэй, чым пра ўнутранага чалавека. Практыку фізычную не параўнаць з практыкай духоўнай. Павел казаў пра сваё цела: «Я бягу, я б'юся, я ўціхамірваю». Спартоўцы гэта робяць дзеля тленнага вянка, а мы нятленнага, казаў ён. Бо валадарства Божае гэта не ежа і пітво, але праведнасць і супакой і радасць у Духу Святым. Бо хто ў гэтым служыць Хрысту, той даспадобы Богу і варты між людзьмі. Распаўсюд царства Божага – гэта справа Божая. Распаўсюд веры – гэта місія Господа. Глобальнае пытанне. У гэтай справе патрэбна сіла, аднак у гэтых мэтах Бог выкарыстоўвае людзей, царкву, нас з вамі. Каб усе былі адно, як ты, Айцец, ува мне, і я ў табе, каб і яны былі ў нас адно, каб паверыў свет, што ты паслаў мяне. Так маліўся Ісус. Нашы адносіны – сведчанне для навакольнага свету. Нядаўна я ездзіў з жонкай у адну паездку па Беларусі. Мы спыніліся на АЗС, заправілі аўтамабіль, вырашылі купіць кубак кавы. Падумалі, што танней купляць самы вялікі, памер L. Як выпіць гэтулькі кавы? Адказ просты – маленькімі глыткамі. Да любой вялікай мэты мы ідзем маленькімі крокамі. Вось пра такія важныя крокі мы і пагаворым з вамі сёння. Прачытаем урывак з паслання да рымлянаў, 14 раздзел, вершы з 19 па 21. «Дык таму будзем імкнуцца да таго, што служыць дзеля супакою і ўзаемнага настаўлення. Не руйнуй дзеля ежы справы Божай. Усё па праўдзе чыстае, але ліхое для чалавека, які ёсць праз спатыкненне. Добра не есці мяса і не піць віна і не рабіць нічога, ад чаго брат твой спатыкаецца, ці згаршаецца, ці слабее». Нагадаю, распаўсюд царства Божага – гэта справа Божая, і яе нельга руйнаваць. Распаўсюд веры – гэта місія Господа, да якой нельга не далучацца. Наша мэта – супакой і настаўленне, а значыць, гутарка пойдзе пра ўзаемаадносіны. Не руйнуй справы Божай. Што робіць Бог? Усё, каб прыцягнуць чалавека да сябе і пакінуць яго ў сваіх абдымках. Бог працуе сэрцам. Ён будуе ў сярэдзіне чалавека храм, месца глыбокага пакланення. Так,
шмат чалавечых рэчаў спыняюць гэта будаўніцтва. Нядаўна дзве сям'і з нашай царквы ездзілі на сямейную канферэнцыю. Мы жылі і сілкаваліся разам, дарога туды і назад разам, мы маліліся і чыталі Біблію разам. Гэта быў плённы час. За некалькі сумесных дзён мы прачыталі пасланне Паўла да фесаланікійцаў. Добрае пасланне, выдатны прыклад для пераймання. Вернікі умелі захоўваць і прымнажаць. Яны біблейскае вучэнне пераносілі ў жыццё. Слава пра іх веру распаўсюджвалася, і хрысціянства стала рэкламай. Неяк я пачуў адну армейскую гісторыю. Хлопец-хрысціянін апынуўся ў войску. Вернік сярод нявернікаў. Пачаўся прэс, асабліва калі дазналіся, што малады чалавек не ўжывае алкаголь. Адзін стараслужачы, высокі, моцны, паважаны, быў сведкай гэтай сітуацыі. Калі даведаўся, што прызваны нядаўна баптыст, заступіўся. Апынулася, што яго суседзі былі хрысціянамі. Іх жыццё было не толькі сведчаннем, але і дапамогай для зусім незнаёмага хлопца. Так і мы, па дарозе апостала Паўла, павінны імкнуцца да таго, што нясе супакой і ўзаемную падтрымку. А мы даволі часта засяроджаны на другарадным. Ежа, адзежа, прычоска, хустка, музыка, песні, пераклады Бібліі, святочныя дні, палітычныя пытанні, дробязі. Даволі часта праблемы няма там, дзе мы яе бачым. Усё залежыць ад пункту гледжання. Вось і Павел спрабуе растлумачыць, што адносіны з Богам і людзьмі – гэта самае важнае. Апостал накіроўваў у пасланні да рымлянаў погляд духоўных людзей на Ісуса. Без яго нельга пабудаваць сапраўдных узаемаадносінаў. Таму Ісус у кожным уроку, Ісус у кожным кроку, Ісус у адносінах. Хрысціянская царква папоўнілася юдэямі. Трэба было разумець іх мінулае, іх страхі. З пункту гледжання юдэя ў хрысціянскай свабодзе утрымоўваецца і небяспека. Усё жыццё такога чалавека з дзяцінства было акружана мноствам правілаў. Адны зменны, імгненныя і радыкальныя, другія – працэс. Таму Павел кажа, не рабі нічога, ад чаго брат твой спатыкаецца, ці згаршаецца, ці слабее. Мы пакліканы папярэджваць і вырашаць канфлікты, а не ствараць іх. Што я магу зрабіць, каб у маіх адносінах з братам ці сястрой захоўваць супакой і настаўленне? Супакой. Каб захаваць такую атмасферу ў сэрцы, сям'і, царкве, я прапаную некалькі парадаў. Важна не хаваць турботы. Тое, што хвалюе, агучваць, размаўляць на вострыя тэмы, не замоўчваць праблемы, вырашаць, а не адкладаць пытанні. Важна не падкідваць дроў у вогнішча. Часцей за ўсё такім чарговым паленам з'яўляецца наш язык. Варта падумаць, як мне не быць кропкай напругі для іншых людзей. Важна тушыць канфлікты. Што з'яўляецца такой вадой? Маўчанне. Адказаць часам трэба, але не абавязкова сёння. Кажуць, што маўчанне золата. Спакойныя словы абязбройваюць. Сябры, больш усмешак. Важна спяшацца прасіць прабачэння і больш разбаўляць. Настаўленне ці ўзаемная падтрымка. Пра яе пісаў Павел рымлянаў і звяртаецца з такой парадай да нас. Сябры, часцей вучаць не словы, а ўчынкі. Што трэба людзям? Убачыць, што вы іх любіце. Таго, хто па-сапраўднаму любіць, слухаюць. Вось некалькі парадаў. Памятаць, што справы больш павучаюць, чым словы. Большасць з тых, з кім мы маем зносіны, чакаюць не пропаведзяў, а удзелу. Памятаць, што трэба быць выбарчымі ў словах падтрымкі, шукаць тыя самыя словы, у той самы час дапамогуць досвед і навыкі адносінаў. Памятаць, нішто не заменіць Божую практычную мудрасць, яна ў Господа і ў Пісанні. Шматлікія словы і справы маёй бабулі-хрысціянкі, якая любіла мяне, дагэтуль застаюцца прынцыпамі для маіх сённяшніх учынкаў. У іх я знаходзіў і знаходжу
супакой і навучання. Мы кожны дзень робім выбар паміж другарадным і галоўным. Жадаю ўсім мудрасці на шляху адносінаў з Богам і людзьмі. Такім чынам, будзем шукаць таго, што служыць да супакою і да ўзаемнага будавання. Сам жа Бог супакою няхай асвяціць вас ува ўсёй поўні, і ўвесь ваш дух, і душа, і цела няхай захаваюцца без заганы ў прыйсці Господа нашага Ісуса Хрыста. Верны той, які вас паклікаў, Ён і зробіць гэта. Недавно открыл я великую тайну, в моих неудачах виновен я сам. У сердца дверей он стоит не случайно, желая войти и справиться там. Когда дверь открыта, он тихо заходит, обителенную с любовью творит. Беду от меня милосердно отводит, от зла и падений покрыла и щит. Я жду этой встречи, ничто так не мило, успеха обеспечен молитва одной. Победно пройду я по топе унылой, когда в моем сердце живет Дух Святой. Ты выглядеть можешь довольно прилично, красиво молиться и в церковь ходить, но жить без Христа и не знать Бога лично, печальнее дело не может и быть. Я жду этой встречи, ничто так не мило, успех обеспечен молитвой одной. Победно пройду я по топе унылой, когда в моем сердце живет Дух Святой. Я жду этой встречи, ничто так не мило, успех обеспечен молитвой одной. Победно пройду я по топе унылой, когда в моем сердце живет Дух Святой. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сяргей Брышцель. Як і заўсёды, чакаю вашых пісем і водгукаў. Праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224 020, горад Брэст 20, Беларусь. Шукайце нас на сайце twr.fm і ютубе TWR Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага. Беражы вас Бог.